Не абышлося без транспартных здарэнняў і непасрэдна ў нашым рэгіёне, але гэта былі дастаткова лёгкія аварыі без загінулых. 5 лістапада так супала у горадзе былі две аварыі, якія яскрава падкрэслілі дарожныя праблемы Воршы. Першая адбылася днём на скрыжаванні каля спартовага дыспансеру. Гэтая ростань ад моманту яе стварэння перад дажынкамі ў 2008 годзе выклікала нараканні кіроўцаў. Тут сходзяцца адразу 5 дарогаў і ўсе выезды кіруюцца светлафорамі. У выніку светлафораў занадта шмат і не так проста разабрацца, які апарат патрэбны менавіта для твайго выезду. Ужо давно прапаноўваецца зрабіць на гэтым месцы кругавы рух, але пакуль гэтае скрыжаванне застаецца адным з самых аварыйных у горадзе. 5 лістапада тут зноў сутыкнуліся два легкавікі. Другая аварыя адбылася вечарам таго ж дня каля знакамітага моста, які ў народзе давно празвалі бутэлечным горлышкам. З боку раёна ўсходняй пад мост вядуць па 3 паласы руху ў абодвух кірунках, а непасрэдна пад мастом яны ператвараюцца ў адну. Зразумела, машынам цесна пад мастом. Хтосьці неправільна закладае манеўр, нехта прапускае іншага і так далей. Рэзкае скарачэнне палосаў і стала прычынай аварыі. Легкавы аўтамабіль, які выязджаў з боку інструментальнага заводу, паспрабаваў уціснуцца пад вузкі мост і сутыкнуўся там з грузавіком. А 24 кастрычніка ў Лёзнінскім раёне адбылася кур'ёзная аварыя. Заўважылі яе жыхары вёскі Выляшковічы, каля якой легкавы аўтамабіль і вылецеў з дарогі. Але кіроўца замест таго, каб займацца ліквідацыяй аварыі і выцягваннем аўто, палічыў за лепшае сысці з месца здарэння. Дзіўная сітуацыя, у якой цяпер разбіраецца следчы камітэт. Калі ўладальніку аўтамабіля, які жыве ў гарадку, паведамілі пра аварыю, ён быў немала здзіўлены, бо нават не ведаў, што ягоны аўтамабіль скралі. Злодзеем выявіўся жыхар вёскі Стасева Лёзнінскага раёну. Ён скраў машыну ў гарадку, але ў родным Лёзнінскім раёне не справіўся з кіраваннем, учыніў аварыю і пакінуў месца здарэння, каб не трапіць у поле зроку міліцыі. Цяпер невдаламу кіроўцу пагражае да 2 гадоў зняволення.